2025 год у Польшчы – гэта год паэткі і мастачкі Марыі Паўлікоўскай-Яснажэўскай. Яна нарадзілася 24 лістапада 1891 года ў Кракаве, у адзін год з Максімам Богдановичам. Паэтка на 2 тыдні старэйшая за яго. Паўлікоўская-Яснажэўска – найважнейшая паэтка польскіх 20-х і 30-х гадоў. Яна была звязаная з суполкай «Скамандар», самай вядомай літаратурнай суполкай у Польшчы ў тыя часы. Дзявочае прозвішча Марыі – Косак. Яна паходзіць з вельмі важнага для польскай культуры арыстакратычнага роду Косакаў. Яе бацька і дзядуля Юліуш і Войцэх Косакі – знакамітыя мастакі, якія малявалі батальныя гістарычныя палотны і вядомыя як майстры малявання коней. Марыя расла ў доме, дзе часта бываў польскі бамонд. У госці да Косакаў завітваў, напрыклад, Генрык Сянкевіч. Расла ў доме, дзе малявалі вечарамі, чыталі вершы і спрачаліся пра мастацтва. Пляменніца Марыі Сымона Косак, эколаг і прафесарка лясных навук, вядомая сваёй дзейнасцю па захаванні Белавежскай пушчы. Дарэчы, пра яе нядаўна ў 2024 годзе выйшаў фільм. Сама ж Марыя, паходзячы з такой арыстакратычнай і культурнай сям'і, вядома ж, не любіла, калі ў ёй бачылі толькі дачку і ўнучку вядомых мастакоў. Аднойчы на імпрэзе ў Кракаве здарыўся наступны дыялог. «Напэўна, вы малюеце?» – запыталася ў Марыі нейкая дама. «Вядома, малюю», – нехаця адказала Марыя. «Але ці коней?» «Не», – злосна запярэчыла Марыя. «Сланоў, я малюю толькі сланоў». «Ох, як шкада, я думала, што як тата, конікаў». Сапраўды, Марыя малявала, але яе малюнкі былі больш мадэрнісцкія, адпавядалі духу яе часу. У маладосці яна стварала шмат акварэлей і нават зарабляла на іх продажы. У Марыі не было прафесійнай мастацкай адукацыі, асноўную адукацыю, як паненка з добрай сям'і, яна атрымала дома, дзе, напрыклад, вывучыла некалькі замежных моў. Больш прафесійную і сістэматычную мастацкую адукацыю атрымаць можна было толькі выехаўшы за мяжу. Да 1918 года Кракаўская акадэмія мастацтваў не дапускала жанчын на заняткі. Доступ да вышэйшай мастацкай адукацыі для жанчыны быў закрыты. Але ўжо ў 1919 годзе Марыя наведвала гэтыя заняткі як вольная слухачка. Яе працы выстаўляліся яшчэ да гэтага, ужо ў 10-тыя гады. Пісьменніца Беата Абертынская казала пра яе працы як пра дзіўныя, ні на што не падобныя. Нешта паміж балюча вострым гратэскам і пранікнёна горкім псіхалагічным даследаваннем. Асабліва пра выявы раслін. Нешта а-ля Дюрер і Выспянскі, але абодва быццам адбітыя ў кроплі расы. Самыя яркія малюнкі Паўлікоўскай-Яснажэўскай з міфалагічнымі, казачнымі і прыроднымі матывамі. Міфалагічных прыродных матывах шмат і ў яе паэзіі. Па стальной глазураванай твані, поўнай неба, камянёў і лесу, нібы ветрам знясеная квецень, веерамі крэслячы паветра, беглі дзве гарэзы на забаву, каб на смерць затанцаваць маркоту. Пацеркі і перліны гублялі і вярталіся шукаць іх потым. Беглі, знікшы і панікшы ў танцы, у пантофлях белых і ружовых, а над тванным срэбраным гасцінцы пазяхаў балотнік бесталковы. Кінуў ён на іх савіны погляд і лятух у безапынным вальсе за шаўковыя хапае ногі, пакідаючы на іх адбіткі пальцаў. Праўда, нечым падобна да лесуна ці вадзяніка Максіма Богдановича. А вось яшчэ крыху пра дамавіка. Дамавік па-японску фукуракудзю, карысны ў гаспадарцы, калі з ім не сварыцца. Ён любіць, каб на ноч пакідалі ў яму людзі сподак з малаком і булку з карыцай. Сядзіць ён маўкліва, працуе рухава, расшывае бліскучымі ніткамі шаты, а як шчасце збягае, звычайная справа. Ён пракуду за вуха вяртае да хаты. Дарэчы, пра Марыю казалі, што яна ўмее слухаць, як расце трава. Падчас свайго другога шлюбу на пачатку 20-х яна ўжо менш малюе і сыходзіць з малявання ў паэзію. Першая кніга яе вершаў «Небескія мігдалы», «Блакітныя мары» выйшла ў 1922 годзе. Свет у ранніх вершах Марыі Паўлікоўскай-Яснажэўскай жывы, поўны чараў і цудаў. Дарэчы, усе вершы, якія мы цытуем, пераклала на беларускую мову Ганна Янкута. Гэтыя пераклады выйшлі ў серыі «Паэты планеты», а некаторыя з іх можна пачытаць у онлайн-часопісе «Таубін».
Клянуся вас любіць да дамавіны, суквецці цыкуты, ажурныя гронкі бузінныя, пугач, маладзік, беладонна, гіена, рапуха, вязьмош чамярыцы, тытунь пасівелы, як клунь, і яго пацяруха. Я, ведьма без качаргі, з сэрцам тугою падшытым, што сумуе па дэмане несамавітым, і углядаецца ў свет, быў шкляны чарадзейны шар. Люблю цябе з усіх сіл і ўсіх чар, сям'я чараўніцы, благая, такая дарагая. Марыя Паўлікоўская-Яснажэўска змяняла прозвішчы некалькі разоў. Спачатку яна была Марыя Косак, гэта яе дзявочае прозвішча, потым Марыя Бзоўска, гэта прозвішча яе першага мужа, потым Марыя Паўлікоўска, прозвішча другога мужа. Самым шчаслівым аказаўся трэці шлюб са Стэфанам Яснажэўскім, лётчыкам, капітанам паветраных сіл, удзельнікам бітвы за Англію. У жыцці паэткі было шмат кахання, і драматычнага, і лёгкага, і шчаслівага, і адчайнага. У яе паэзіі многа жарсці, эстэцтва, вытанчанасці і гарадскіх матываў, што характэрна для літаратуры міжваеннай Польшчы. Пацалункі з Фларыды, імёны ў англійскім стылі, пад зорчатым сцягам, банджа стогне і вые. Танцуем, ці гэта вы мяне раптам за плечы схапілі? Танцуем, ці гэта я вам кінулася на шыю? Жаноцкасць, каханне, сексуальнасць, міфалагічныя вобразы і прырода. Гэтага ўсяго шмат у яе паэзіі, асабліва ў ранняй. Яшчэ яна любіць завяршаць свае вершы пуэнтай, нечаканым рэзкім падсумаваннем усяго верша, напрыклад, як у вершы «Каралева зімы». Вось каралева зімы ідзе праз алеі, і вакол яе завіруха шалее. Вусны яна сціскае збялелыя трошкі, а на шапачцы снежныя стужкі і брошкі. Ліст у яе, белы аркуш, чорныя словы, з іх нараджаецца холад зімовы. Каралева ідзе да ракі, у вачах яе іней, скокне яна ў раку, і рака застыне. У сям'і Косакаў сямейнікам даваліся мянушкі. Марыю называлі Лількай. Чаму? Гэтая мянушка ўтварылася ад імя Марылька. Лілька Косак і Марыя Паўлікоўская-Яснажэўска – гэта адна асоба. Марыя альбо Лілька – дзяўчына з арыстакратычнай сям'і, была сапраўднай, вытанчанай кабетай кракаўскіх салонаў. Любіла джаз, умела дасціпна і востра расказваць анекдоты, зусім не ўмела гатаваць, нават не ведала, як адкрыць кансервную бляшанку. Яны не былі як феі, не выглядалі прыгожа, былі рашучымі, кіслымі і фланэллю падбітымі. Не мелі шыкоўных кудзерак і стройных ножак, ні падкручаных веек, ні вочак блакітных. Усё ў іх было сур'ёзна. Дзеці, кветкі, лядоўня. Ні парфумы, ні бздураў. Муж заўсёды пад бокам. Мірна яны засыналі, і ў маладзік, і ў поўню, поўныя сілы курынай і жытнёвага клёку. З іх толькі цётка Лілька, крохкая чараўніца, што выглядала як фея і парыжская лялька. Пёркі насіла ў прычосцы, цюлевыя спадніцы і цалавала сябровак, прыпадняўшы вуальку. Ды яе неўзабаве знеслі змрочныя хваль травеньскай навальніцы і начной каламуты. Плакалі зрэбныя цёткі. Ах, яны не спазналі смаку палкая жарсці і пацучынай атруты. У Марыі Паўлікоўскай-Яснажэўскай была яскравая, насычаная падзеямі маладосць. Мастацтва, паэзія, мода, кавалеры. Яна шмат падарожнічала, наведала Італію, Турцыю, Францыю, Паўночную Афрыку, што паўплывала на яе тэксты. У яе ёсць невялікі вершык «Пчала», дзе яна піша: «Нашто я ляцела ў чужыя краіны? Няўжо, каб здабыць яшчэ трохі маркоты, гэтага горкага мёду эсэнцыі, якой запоўніцца хутка павінны залаты вулей маёй экзістэнцыі». У старасці ёй дакладна было б што ўспомніць. Дарэчы, як і пісьменнікі-фантасты, у некаторых тэкстах Марыя Паўлікоўская-Яснажэўска прадказвала будучыню. Наогул, Марыя Паўлікоўская-Яснажэўска добра ўпісалася б у сучасныя трэнды. У яе быў перыяд вегетарыянства, яна займалася ёгай і цікавілася астралогіяй. Гадоў праз 50 сядзе за фартэпіяна. На той момант ёй стукне 74 леты. Бабуся, якая насіла гарсеты і перажыла вайну, нудную нечувана. У яе часы трамвалі насіліся па магістралі,
самалёты толькі асвойвалі хмары. А людзі ў тэлефонах не глядзелі на твары, а толькі чулі тых, з кім размаўлялі. Бабуся памятае Цмока, Крака і Ванду, ці прынамсі Міцкевіча і Пілсудскага. Бабуся, якая захаплялася джаз-бандам, а лісты ёй насіў паштальён і пасылкі ў нагрузку. Яе маладосць марна мінула без кікі-мабіля, біяфона, верацыкла і астрадактыля. І яна, гледзячы свой бляклы фільм з кроплі пяшчоты, наярвае на фартэпіяна старажытныя факстроты. Апрача вершаў, Марыя Паўлікоўская-Яснажэўска таксама пісала п'есы. Яна аўтарка 15 п'ес. Яна пачала пісаць п'есы ў 1924 годзе і падымала надзённыя праблемы, такія як сямейная здрада і аборт. Яе лічылі скандалісткай. У 1938 годзе ў тэатры імя Юліуша Славацкага ў Кракаве адбылася прэм'ера яе п'есы «Баба Дзіва». Гэта трагікамедыя, трагіфарс, які высмейвае Гітлера, яго спосабы кіравання і Трэці рэйх. Уяўляеце, пастаноўка гэтай п'есы ў Варшаве паспела адбыцца ў верасні 1939 года. Сама паэтка, калі пачалася Другая сусветная вайна, вымушаная была эміграваць праз памежны пераход у Залешчыках у Румынію, адтуль у Францыю, з Францыі ў Англію. Яна памерла ад раку 9 ліпеня 1945 года ў Манчэстары. У родны Кракаў паэтка больш не вернецца. Кракаў зіхціць у лістоце, летнім дажджом абмыты, двойчы зялёны пад поўняй і ліхтарамі смарагдамі, плямамі на Звежынецкай. Кракаў сад Евсіманскі, бэс, язміны, каштаны, дрэўнае войска і птушкі. Лес гэты, тайныя шэпты, лес гэты, плач, пацалункі, ціхія ўздыхі, абдымкі. Рэха нямецкай каманды. Не час аплакваць ружу, калі гараць лясы. Не час лясы аплакваць, калі палае свет, калі зямны абшар адною стаў Сахарай. Не час аплакваць свет, калі наўкол хаос, калі ніхто не знае ні дня і ні гадзіны, і шар зямны расціснуў Богу грудзі. Ды той паўстаў, як леў у гневе львіным, калі любая ноч чарнеецца ў журбе. А я аплачу ружу і сябе. Давай пагаворым аб лесе, дзе тонкім батыстам абкруціць галіны туман, і не будзем пра зоркі. Зашмат нам казалі пра купал нябёс серабрысты, зашмат нам казалі аб вечнай гармоніі. Падумай, злачынца зямля між планеты камет нясецца ў цярновым вянцы, ашалела, што сілы. Вянец свой з калючага дроту яна заслужыла. Мы мусім у ёй сумнявацца, у ёй і яшчэ ў цэлым сусвеце, ва ўсім яго стане і плане. Хачу гаварыць аб англійскіх лясах і аб эльфах, аб соннай сябрыне Блюбелс у цяністай цісніне. Наш год, нашу эру забудзем хаця б на хвіліну. Давай пагаворым, ды не пра вайну, не пра зоркі, бо ёсць яшчэ гнёзды крукоў і ў смузе надвячоркі, і перлы ў жмутах амялы, што вісяць на галінах. Многія вершы Марыі Паўлікоўскай-Яснажэўскай былі пакладзены на музыку. «Птушкі» і «Бедны хтосьці сумны ніхто» спяваў Чэслаў Немін, легендарны спявак польскіх 60-х, які, дарэчы, паходзіць са Шчучыншчыны, з вёскі Старыя Васілішкі. Сучасныя музыкі таксама звяртаюцца да яе тэкстаў. Напрыклад, ёсць такая польская сучасная спявачка Санах. Яна мае кліпы на песні «Пацалункі» і «Афелія». Вельмі раю вам паслухаць. А яшчэ астэроід нумар 4114 называецца Яснажэўска. Калі мы рыхтавалі гэты выпуск, то часта натыкаліся на фармуліроўкі кшталту «Марыя Паўлікоўская-Яснажэўская, польская сапфо». І думалі, што гэта крыху патыхае банальшчынай, раз жанчына і паэтка, дык адразу сапфо. Аднак жа сама Марыя адчувала сваю блізкасць да паэтыкі сапфо. Для яе гэтае параўнанне было надзвычай важнае. У яе ёсць вершы «Ружы для сапфо» і верш «Спаленыя рукапісы». Сапфо была ў апале. Яе даробак палілі. Дымам плылі ружовыя хмары па небасхіле. З мінулага, міма, міма. Мае лёгкія іх увабралі.
Вершы не сышлі з дымам.